Які страшны падарунак атрымаў Лукашенка і што будзе далей? Чаго нагаварыла Лідія Ярмошына і што яна хоча забараніць, а таксама дзе і ад чаго гінуць беларусы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Істэрыкі, абразы і крыўды Лідіі Ярмошынай. Працягваюцца гастролі былой старшыні Цэнтрвыбаркама па гарадах Беларусі. Перад прэзідэнцкімі выбарамі яна актыўна ўдзельнічае ў агітацыйным туры ў падтрымку Лукашэнкі і час ад часу адзначаецца гучнымі заявамі. Цяпер на такім мерапрыемстве ў Мікашэвічах Лідія Міхайлаўна паказала сябе ва ўсёй красе. Напрыклад, выбары 2010 года яна згадала вось так. Да, была плоша, так называемая 10-го года. Кстати, я очень люблю выборы 10-го года, президентские именно. И вот почему? Они были очень легкие, солнечные, простые. Они были очень демократичные. Таксама яна з гонарам расказала, што заўсёды ведала. Калі і раптам нешта будзе, то Лукашенко заўсёды яе абароніць. Але ж нават і з такой страхоўкай 2020 год стаў для Ярмошынай вельмі цяжкім выпрабаваннем. Да, 20-й год надломил меня. Во многом подорвал уверенность в себе. Удовлетворена я только тем, что я считаю, что я спасла, может быть, страну от гражданской войны. По крайней мере, этому способствовало. Праўда, якім чынам яна выратавала Беларусь, Ярмошына чамусьці не ўдакладніла. Але далей весялей. Яна радасна падзялілася сваімі прагнозамі, што выбары 25-го года пройдуць ціха і спакойна. Прычым патлумачыла гэта тым, што ўсё зачысцілі, у краіне няма апазіцыі і незалежнай прэсы. Затым жа Ярмошына зноў пачала разважаць пра выбары 20-го года. І тут ужо не абмяжоўвала сябе ў выразах. В Центральную комиссию было подано 50 заявлений о регистрации инициативных групп по выдвижению кандидатами в президенты, то есть по сбору подписей. И мы прекрасно видели то количество уродов, которое, в принципе, подавало, что это просто самый элементарный саботаж. Просто Центральную комиссию пытаются завалить, чтобы она завалила свою работу. Увогуле дайшло да абсурду. Па словах Ярмошынай у 20-м годзе апазіцыя хацела адмыслова заразіць яе коронавірусам. Статкевич, его группа, более того, у него входили в состав группы, и мы знали лица, которые являются контактами первого уровня. Сейчас уже забыли, что это такое. А тогда же в те времена они не имели права выходить вообще в общественные места. И вот они приходили, особенно одна такая была фельдшерица из Гомеля, скорой помощи, ее отстранили от работы как контакт первого уровня. Она не имела права показываться и ездить в поездах. Она приезжала, и такое было ощущение, что она пытается нас всех заразить, что она каким-то образом этот вирус пытается передать. Пасля Ярмошына завялася настолькі, што пачала патрабаваць забароны святаў, якія, праўда, і так у Беларусі ўжо забароненыя. Вот недаром поэтому так распространяется и популярен теперь Хэллоуин. Я вообще запретила этот праздник. А у нас сейчас конфеты, понимаете, детям в детский сад Хэллоуин покупают. Да с ума посходили эти родители. Неужели у нас нет своих собственных православных, русских, белорусских ценностей, чтобы брать худшее у этих, что называется, ненормальных отмороженных америкосов? Ну і таксама Ярмошына прыкінула, колькі набярэ Лукашенко на будучых выбарах. Самое главное для человека – это безопасность, это жизнь его детей, его собственная жизнь. И эту стабильность, они залогом этой стабильности видят власть президента Лукашенко. Сколько за него проголосуют, ну, мне кажется, что даже больше 90%. Арышты, пагрозы і разборкі Лукашэнкі. Працягваецца разбор палётаў па трагедыі ў Віцебску, дзе ў пятніцу гарэў вялікі гандлёвы цэнтр пад назвай «Беларусь». У выніку будынак тушылі некалькі гадзін, а на месцы працавалі 90 ратавальнікаў і 20 машын тэхнікі. Пацярпелі 20 чалавек, і вядома, што як мінімум адна жанчына знаходзіцца ў цяжкім стане і на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх. Таксама па афіцыйных заявах у рэанімацыю трапіў і адзін з ратавальнікаў. Ужо на наступны дзень па факце здарэння завялі крымінальную справу. Таксама вядома пра затрыманне некалькіх падазраваных, але хто гэтыя людзі і колькі іх, пакуль не агучваюць. У Віцебску
быў арганізаваны экстраны штаб з чыноўнікаў, ратавальнікаў і сілавікоў, куды прыехалі міністр унутраных спраў Кубракоў, кіраўнік следчага камітэта Гара, а таксама кіраўнік лукашэнкаўскай адміністрацыі Дмітрый Круты. Апошні заявіў, што Лукашенко ўзяў сітуацыю з пажарам на асабісты кантроль. Цытата. «Усе вінаватыя, безумоўна, павінны быць устаноўленыя. Ніхто нікога пакрываць, прыкрываць і адмазваць не будзе. І па лініі ўладальнікаў, арганізатараў гэтага бізнесу, цэнтра і па лініі ўсіх ведомстваў усе вінаватыя будуць устаноўленыя». Канец цытаты. І падобна, што разборкі будуць маштабныя, бо перад выбарамі Лукашенко выцісне максімум з гэтай бяды. Няма сумневаў, што хутка нас чакаюць паказальныя крыкі і абурэнні, пасля чаго паляцяць галовы і мясцовай номенклатуры і бізнесменаў, бо як бы цынічна не гучала, але гэтая страшная сітуацыя своеасаблівы падарунак Лукашэнку ў перадвыбарчы час. Праблема насамрэч гучная, але ж адначасова ніхто не загінуў, таму цяпер можна на ёй спакойна піярыцца, уключаць рэжым добры цар, дрэнныя баяры і публічна распякаць нядбалых чыноўнікаў і граміць сквапных бізнесменаў. Дарэчы, сам будынак гандлёвага цэнтру ў выніку знясуць, а на яго месцы пабудуюць нейкі іншы аб'ект, які, цытата, больш адпавядае цэнтральнай частцы Віцебска. Сам жа Лукашенко пакуль маўчыць, бо заняты іншым і ўвогуле знаходзіцца не ў Беларусі. Выхадныя ён правёў на Сярэднім Усходзе, а канкрэтней у Амане. Там у яго прайшлі закрытыя перамовы з султанам краіны, але тэмы іх і так зразумелыя. Гандаль беларускімі таварамі на ўсходзе. На публічнай частцы сустрэчы бакі абмяняліся падарункамі. Лукашенко падарыў аманскаму лідару слуцкі пояс і пісталет-кулямёт Шпагіна, вядомы пад скарачэннем ППШ, які выкарыстоўваўся падчас Другой сусветнай вайны і быў асноўнай зброяй пяхоты. Сам Лукашенко атрымаў традыцыйны аманскі кінжал, і тут аказалася, што ён верыць у прыкметы і забабоны. Хотели бы преподнести его как память об Амане. Не знаю, как у вас, у нас должны обязательно монету. Непадкупны беларускі дыпламат аказаўся кадравым супрацоўнікам КДБ. У нядаўнім сюжэце БТ прапаганда расказвала, што польскі дыпламат прапанаваў беларускаму калегу 100 000 еўра за працу на спецслужбы Польшчы, але беларус, маўляў, не толькі адмовіўся ад супрацоўніцтва, але змог запісаць іх размову і нават зняць частку сустрэчы на відэа. Прычым у відэа не называлі прозвішча беларускага дыпламата, а таксама чамусьці хавалі яго твар. Аказалася, што прычыны такой канспірацыі вельмі простыя. Як высветліў партал Reform News, то лукашэнкаўскі дыпламат гэта работнік галоўнага управлення камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі Уладзімір Зубкоў, у якога за плячыма не факультэт міжнародных адносінаў БДУ, а сувораўская вучэльня і вайсковая акадэмія, а пасля праца ў КДБ і цяпер пасада дарадцы пры беларускім пасольстве ў Малдове. Прычым тут ёсць цікавы момант. Праца спецслужбістаў у замежным пасольстве сваёй краіны справа нерэдкая, але ж яны мусяць афіцыйна прадстаўляцца супрацоўнікамі свайго сілавога ведомства і атрымліваць адпаведную акрэдытацыю ад уладаў прымаючай краіны. Калі ж такі агент працуе пад прыкрыццём, то гэта з'яўляецца нагодай для яго высылкі з краіны знаходжання назад у Беларусь. Праўда, больш нічога ўлады Малдовы зрабіць не могуць, бо супрацоўнікі замежных пасольстваў маюць дыпламатычны імунітэт. Ну і яшчэ адно. Уся гэтая гісторыя з вярбоўкай сумленнага дыпламата несумленнымі заходнімі калегамі нагадвае добра разыграную пастаноўку беларускага КДБ, на якую павяліся палякі. Прасцей кажучы, КДБшнік пад прыкрыццём зрабіў выгляд, што зацікаўлены ў нейкім супрацоўніцтве, а калі яму паверылі і справа дайшла да вярбоўкі, то Зубкоў зняў на відэа суразмоўцу і цяпер гэта актыўна выкарыстоўваецца для дыскрэдытацыі польскіх спецслужб і дыпламатаў. Тым часам унутры Беларусі спецслужбы зладзілі чарговае страшнае паляванне. Праваабаронцы паведамляюць, што ўжо некалькі дзён запар ідуць затрыманні і обшукі ў сем'ях палітычных зняволеных. Таксама людзі атрымліваюць пагрозы і сутыкаюцца з канфіскацыяй тэхнікі. Апошні падобны рэйд па сем'ях палітвязняў быў у мінулым месяцы і скончыўся шматлікімі крымінальнымі справамі за здраду дзяржаве і садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці.
Днямі соцсеткі абляцела шакуючае відэа з Таіланда, на якім неадэкватны мужчына ў адных трусах зладзіў бойку з мясцовай паліцыяй. Цяпер аказалася, што гэта беларус, прычым персанаж даволі вядомы. Мужчыну завуць Сергей Асейчук. Ён жыхар Брэста, майстар спорту па армрэслінгу і кандыдат у майстры па пауэрліфтінгу. Ён мае сваю камерцыйную кампанію, валодае парк-гатэлем і, па словах знаёмых, праблем з грашыма не мае. Адметна, што ў Таіланд Асейчук хутчэй за ўсё паехаў святкаваць свой дзень народзінаў, але ў выніку яго жонка і трое малых дзяцей спачатку сталі сведкамі яго п'яных выхадак, а пасля вярнуліся ў Беларусь без бацькі. Цяпер Асейчук знаходзіцца ў камеры і чакае суда. Па мясцовых законах за напад на паліцыю яму можа пагражаць штраф да $5000 альбо турэмнае зняволенне ад 2 гадоў і нават да пажыццёвага, у залежнасці ад траўмаў, атрыманых супрацоўнікамі паліцыі. Беларусы працягваюць гінуць на дарогах. Цяпер страшная аварыя адбылася пад Мінскам. Папярэдні кіроўца БМВ выехаў на сустрэчную паласу і урэзаўся ў «Шевроле». У выніку здарэння кіроўца «Шевроле» загінуў на месцы. Кіроўца БМВ выжыў і знаходзіцца ў бальніцы, але пасажыр яго машыны таксама загінуў. Яшчэ 2 чалавек загінулі ў Віцебскай вобласці. Там 20гадовы кіроўца не справіўся з машынай і вылецеў з дарогі, пасля чаго урэзаўся ў дрэва. Хлопец выжыў, але загінулі 2 дзяцей, якія былі ў яго ў машыне. Гэта дзяўчынкі 14 і 17 гадоў. Яшчэ 2 пасажыркі атрымалі траўмы. Цяпер усе акалічнасці здарэння высвятляюць эксперты і следчыя. Дурная смерць у Бабруйску. Там 24гадовы электраманцёр Салігорска знаходзіўся ў камандзіроўцы. Разам з калегамі ён выпіў і хацеў скараціць шлях, пайшоўшы праз чыгунку. Там адзін з мужчын пералез паміж грузавымі вагонамі, але сам электрык забраўся на дах саставу і дзеля бравады ўзяўся за кантактны провод, які знаходзіўся пад высокай напругай. У выніку мужчына загінуў на месцы. Фінал дзікай гісторыі. У Мазырскім раёне бацька саджаў 12гадовага сына на ланцуг. Мужчына прывязваў малога да батарэі, каб той рабіў урокі і не бадзяўся па вуліцах. У выніку праблемы атрымалі абодва. Бацьку судзілі і далі яму 2 гады калоніі, але з адтэрміноўкай. То бок ён застаецца на волі і калі не будзе парушаць закон, за краты не трапіць. Але ж падчас разбіральніцтваў прыйшлі да высновы, што бацька не мог кантраляваць сына, а сам малы не хацеў вучыцца і весці нармальны лад жыцця. У выніку хлопца забралі з сям'і і адправілі ў спецыяльную выхаваўчую установу на 2 гады. Зноў судзяць чыноўнікаў і зноў за карупцыю. У Гомелі хутка пачнецца суд над ужо былымі кіраўнікамі прадпрыемства «Мазыр-Прамбуд». На лаве падсудных 3: Александр Пухнаревич, Олег Фельдман і Максим Тимошин. Усіх вінавацяць у хабары, прычым апошнія 2 карупцыянераў уваходзілі ў камісію па барацьбе з карупцыяй. Само прадпрыемства, дзе працавалі гэтыя персанажы, няўмольна загібаецца. «Мазыр-Прамбуд» яшчэ з 2017 года знаходзіцца ў стане банкрутства, і ўвесь гэты час дзяржава спрабуе выратаваць прадпрыемства рэжымам санацыі. Для выплаты даўгоў на прадпрыемстве распрадаюць сваю маёмасць і эканомяць на заробках работнікаў. Было б смешна, калі б не было так сумна. Беларус вырашыў пагаварыць на заправачнай станцыі на роднай мове, і вынік адначасова і насмяшыў, і расстроіў. Першая 92-й 15 литров кареланская. И подскажите, ці можно у вас кола напомповать? Еще раз? Кола напомповать можно? Поменять? Монетки? Кола напомповать можно? Не разумеете? Колесо накачать можно? Да, можно. Дякую. Там есть подкач. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.